Опа, ничок собі. Ти пойдеш со мною. Ти... Очмурив. Зайцятруси, ви куди? Вертайтесь, будь ласка. Мені тут трошки тільки спитати. Прикладно ось так. Наводка. 4 градуса влево. Подоктовка, огонь. Оу. Волк. Даст відос. Я пайшов, у мене шмат справ. Я знайшов там вельми цікавий дом. Ось гэта цікавая машина. Якая цікавая. Так. Нема нічого. Але тут все равно цікавее, чим там. Мне ж не холодно тут? Ні, тут холодно, я замерзаю. Треба... Пойду у хату до гэтай жанчыны і дачакаюся раніцы, бо гэта кабзда. Чакаем 5 гадзін. Так, ці святлей стало? Не, ўсё яшчэ цёмна. А, крыху павінна зараз становіцца... Ё-моё! Пайшоў назад. Як той кот, які выйшаў на вуліцу і такой, ну яго нафіг за вашым снегам. Шэрай маці патрэбна мяса. Ну, калі вось так. Опа, я трапіў. О, далёка. Ты што робіш? Ну, паскуда мелкая. Пойду мог збяру. Ён мяне збягае. Уф, я яго застрэлю з яе. Падчас гэтай гульні ні адзін ваўчара не пастрадаў. Опа. Зараз ногу сломаю з вами. Ты мелкий покосник. Я тебе с кулемета каменного расстреляю. Пошел отсюда. Ненавижу тебя. Так, высоко. Высоко, так? О, и волк, цудовно. Тамки волк. Волчок, иди стримить. Ну, без вариантов. Скотчем. Не зламай нічого. Волк, ти чого? Ви усё в порядке? Да блин, що ти робиш? Ти... Это що було? Вось. Не глядите. Бывай. Служим шэрай маці. Уфу-фу. А я... Я бы не полез. Ну, добре. Там справа унізе, я так разумею, колькі можем яшчэ пратрымацца. Я спадзяюся, гэтага хопіць, а? Давай. Зараз нас медведь сустракае тут такой, hello. Ён зада павернуцца лезе. Дзе? Дзе медведь? Так. Оу, ах ты ж паскуда, ты гульня. Ай-яй-яй. Каб вы ведалі, у мяне тут было шмат кур-ваўкоў, 10-4 альбо 5. Я чакаў, пакуль яны высохнуць. Калі я прынёс чалавека, яна заспавніла вось гэты ман вось сюды. Усе мае скуры, якія тут былі, яны проста зніклі. Гульня, навошта ты так са мною, а? Можа, гэты айцец? Это скраў нашыя скуры. Ён такі, хутчэй за ўсё на там па дарозе памрэ дзе-небудзь. Вось забяру-ка я гэтыя скуры сабе. Запаведь не украдзі, нічога не ведаю. Медведь быццам перасоўваецца на цяжным матацыкле. Так. У яго дакладна яшчэ самалёт ёсць і сістэмы GPS. Я бы мог паспрабаваць пакатацца на мядзведзе, але мне падаецца, у мяне няма гэтых самых правоў, каб кіраваць мядзведзем. Здаравенны зайцатрус. У адной руцэ ў яго кляновы сіроп, у другой дзіда, у трэцяй піва, у чацвёртай чыпсікі. Захаванне аўтаматычна адбылося. Што гэта за халера? Гульня. Ты мяне напужала, мстец. Кадзі на святло правадоў. Мне патрэбны гэты мем з матылём. Я магу гэта прайсці. Я не магу гэта прайсці. Я амаль магу гэта прайсці. Ну, калі ласка. Но. Каб здае, што мне рабіць.
А, тут вярочка ёсць. Ты не можаш падняцца, калі не ўпаў, ауф. Трэба было з кетчупу і вады таматны сок зрабіць. Там чыпсікі ў таматным соусе. Мне падаецца, калі дастаткова моцна выціскаць гэтыя чыпсікі, мы атрымаем таматны сок. Гэта ж так працуе? Цмок, ты сапраўды лічыш, што быццам на чыпсы дадаюць нешта акрамя солі з эмульгатарам? Ты што, няўжо? Я ўпэўнены, там гэта сапраўды бульбачка, зверху якой таматным соусам палілі і проста высушылі яго вельмі моцна. Прыгожа як. Вось гэта колер неба. Кайфы. А рэальна малюначак такі. І агляд тады карысны, то бок ён адказвае на пытанне, ці патрэбна мне гэтая гульня. Вось. Ой. Вы нічога не чулі? Калі вісіць ружой на нодзерні, пазней павінна выстраліць, так? Ты пачалося ў вас. 59 патронаў. Мы зараз тут такі самы хуткі каўбой на дзікім захадзе. Ну давай, падыходзь. Я ўжо одну вашу пачку заб'ю. Вы дзе там? У мяне столькі патронаў, што я магу ўжо проста ў паветра страляць. Ці ўзялі мы бутерброды з ваўкоў, каб зладзіць пікнік? Можа, ваўкі тут і адпачывалі, мы проста ім пікнік сарвалі. Ой. Я просто нервны. Я перед тым, як шыпшыну сабраць, я злуюся і кідаю камяні паўсюль.